аудиторії. Бо я тут не бачу аудиторії, я бачу з розмови. Андрій, тебе нормально? Да? Можно и так нормально, все супер. Будем робить из всех сил, что у нас тут кав'ярня такая литературная. Як це в Параді? Це кафе Європа. До речі, цікаво, що це перше, що трапляє в голову такому tutejшому герою, да? То есть кафе Європа обов'язково мусить бути, да? То есть не яка-нибудь там кафе Задрипанка, там ці, вот. Чи там Питер, як я помогу зробити. Це колоніальний синдром, ці просто жадання доброго життя, там ці, що. То и другое. Хто ведає, Максима, це просто якби підсвідоме, якби інтуїтивне розуміння своєї ідентичності. Все ж таки, мені подається, база концепта. Бо вельми смішно, коли приїжджають, там хтось там з Росії каже, ой, такой, ви європейці. Ну, веда. Тільки ховаємося. Да нет, мы не ховаемся, это просто, у нас такая европейскость, она вот такая, и она гнуткая, и она такая, як ты казал, это flexible, так, fluid, она такая ось неумная, мобильная, потаємная, шматгранная. Ось, до речі, ми розмовляли, учора розмовляли на Еврораду, покликали меня Лукашук на программу про белорусскую идею. Ось. И почали мы там с российскими журналистами, там, философами на двоих, почали меня прессовать. А ось де ідея, а де і як, а де у нас канонічні тексти, які білоруські ідеї висоблялися, і так далі. Я кажу, слухайте, а хто вам сказав, що мусить бути один економ? Насамрэч для мяне гэта шматграннасць, гэта як бы шматслойнасць, гэта менавіта, як бы, скажем так, беларускасць, она варыятыўная. Вось як мы размаўлялі, колькі беларускасцяў, столькі, колькі мы пацягваем. Калі мы іх будзем разглядаць як наши асабістыя праекты, а напэўна толькі так і варта разглядаць, мы тады адмаўляемся ад агульнай нейкай формулы, ад агульнай нейкай схемы. Мы ператвараемся ў нейкіх шукальнікаў аўтаідэнтычнасці, сваёй ідэнтычнасці, не супольнай, не некой глобальной супольности, некой универсальной матрицы. Передусім, як бы, ось, свайго джазу, сваёй музыкі, сваёй харэаграфіі. Вось. Ну і, в прынцыпе, і калі казаць, скажем, пра белаліт, так, ось, калі я бы паціху як пасоўвацца да тэмы нашай размовы, мне падаецца, там акурат адбываецца тая самая гісторыя. То бок гэта сістэма інтуітыўных партызанскіх рухаў, разам накіраваных. І, магчыма, і тое, што адбывалася, і атрымлівалася, і тое, што не адбываецца, не атрымліваецца, мне падаецца, якраз звязана з тым, што гэтыя партызанскія рухі ўвесь час спрабуюць зрабіць нейкім трендам, нейкай плыні, нейкім такім канвеерам сэнсаў, які добра было б, каб падпітвалі, напрыклад, з усходу ці з захаду. Мне падаецца, што гэта ёсць, як я гэта бачу, адмова ад уласнай ідэнтычнасці, ад уласнай гэтай внутренняй аўтаноміі. Культурніцкай аўтаноміі, якая ў прынцыпе ёсць вельмі гнуткай такой сістэмай крокаў па самарэалізацыі. Вот такі, як бы, экзістэнцыяльны беларускі комікс, не філасофскі трактат, а хутчэй вось такая сістэма спотаў, сістэма такіх флешаў, такіх крокаў. І таму я, напрыклад, не магу адказаць на пытанне пра нейкія кананічныя тэксты беларускай літаратуры. Можа таму, што для мяне іх проста не існуе. Ёсць вось Абдзіраловіч, як некая такая падставовая, як бы такая вось стымул для мыслення. А далей пачынаюцца рэчы ўжо сучасныя. Тое, што ты пішаш, тое, што Валянцін робіць. Тое, што часам хтосьці яшчэ, напрыклад, той самы нязносны Маскевіч, ці хто яшчэ. Вось гэта Бахарэвіч з сабакамі, зрэшты, таксама. Але я не магу гэта лічыць часткай нейкага агульнага масіву белаліту. Я яго просто не бачу. Мне, в прынцыпе, белаліт не цікавы, мне цікавыя асобы, мне цікавы вось гэтыя рок-н-рольныя аўтары. Добра, што яны ёсць, добра, што іх больш. Горваль, дарэчы, таксама ён такі ціхі рок-н-рольшчык, такі вось, такі маленькі, такі акустычны, такі рок-н-рольны аўтар, такі маленечкі Боб Ділан, такі вось, сказовы, так, вось. І гэта таксама, што гэта? Гэта не плыня, гэта не тренд. Бо, напрыклад, той самы Рома, там, Свешнікаў, який все едзе, ён стаў поп-персонай, тренду не стварыў, у прынцыпе. Тое самае і Горват. А ў Горвата, дарэчы, не было такой мэты. Рома хацеў стаць трендам, і яго не атрымалася. А
А у Горвата у його сольний виход, циганочка з виходом, своя, ось на своїй просторі, на своїх умовах. І от мені подається, що більшість авторів білоруських, які для мене чогось важать, це і є самостійне автономне плавання. Тому я не буду Мартиновича, бо це, як на мене, система труків і домовів з магчимим споживцом. І весь час, як мені подається, покута іменно від того, що любов'ю без цього не стає. Ось йому весь час не додають кохання, йому весь час не додають неких таких бонусів. І за всі вони висілки він старається і не отримується. Ось така історія. Цікаво, ти одразу вгрився в саму середину от, якби, літературних мітів, літературних репутацій, от, всіх цих постатей, трендів, тобто якби почав, ну, я би сказав, працю знутрі самого процесу. А от коли я, ну, от минулий раз ми збиралися, тобто я спробував поділитися своїм здивленням. Я би спробував ще раз цю схему, поки не всі були, якби там, що от коли там конец 80-х надиходив, був страшний масив, ну, такий якби материк білоруської совєтської літератури, і здавалося, що вона не скончиться ніколи. І причому це був не просто текстовий масив, це не просто особи, ну, это социальная структура целая, да, то есть это социальные практики, фабрика сенсу, так, якби певне, все це працювало, ну, як машина така налажена, там з різними дискусіями в зв'язкових клубах, там якби добрими накладами. І тут якби вискокують які підшиванці, які, ну, от говорять, що а от отсюда література буде значити якби зовсім не те, що ви лічите. І чисто на індивідуальному таким нахрапі і, ну, от нахабстві, да, якби наглості такої, якби, от вони починають щось робити. Потиху эта новая литературная формация, то есть спочатку всем смешно. Ну вот приехала литература 1 в Дом литератора. Дом литератора, там один там, миллионов на $5, да, и тут маленечкие все. Но вот за 90-е и за нулевые эта новая формация разрослась, набыла своих авторов, читачов и съела белорусскую советскую литературу. То есть вот теперь, когда мы опошние 10 год глядим, то нема не просто, ну, то есть еще люди, дякувати Богу, и дай Богу здоровья и долгих лет, как яны долго жили, да? Но вот нема этой фабрики сенсов, якая в поздние советские часы была уже абсолютно бессенсовной, и на її місце приходило щось інше. І от якби гэта, і тады нават Валентин сфармуляваў, ён напісаў цэлы курс лекцый «Новая літаратурная сітуацыя», уводзіна в новую літаратурную сітуацыю. То есть гэта як такія тэктанічныя геалагічныя масівы. Вот нас пачаў так надыходзіць, то вельмі падобна, вот як з Андреем мы про кіно беларускае размаўлялі, што калі выйшла акупацыя, то гэта здавалася ха-ха-ха. То есть вот маленькая обстрычка, да, а вот тут же все такое непорушное. А зараз глядишь, что уже як бы, ну, ты спрашаешь. Да, я спрашаю, просто как свядома вот сказать, что меня здзівіла. Так вот у меня такое ўражанне, что на наших вачах апошнія 3-5 год нараджаецца абсолютно новая литературная формация, и может быть не только литературная. Вот то, что я назвал там поп-литература, то есть это не массовая литература, але это легкая литература. Не ведаю, вот тому мы и думаем, что вот чем яна адрозніваецца. Люди пишут по 2-3 книжки за год. То есть мы сами разумеем, что в нормальной ситуации литератора, да, то есть вот есть певная колькость энергетики, есть певная колькость, ну, вот такой работы с текстом. Вот як там гэтыя словцы пераставляюць. Ну, это затратная праця. Да, проживание этого текста. То есть, ну, не может з'являться 2-3 книжки на год, да, как бы, то есть у такого нормального, ну, коли не казать про там супервыгорание, да, нейкое, коли человек за 3 годы пишет свою норму. Добре, тобі замінаєш наклади, це ми зрозуміли. Нет, это ж не наклади, а вот это ж, ну, работа, это інший тип роботи з текстом, со словом. І, відповідно, інша якість тексту.
Да. Вот з якасцю я пакуль бы пачакаў, таму што можа быць пытанне якасці для гэтага тыпа літаратуры ўвогуле не стаіць, так як гэта стаяла, ну вот пытанне стыля, якасці. Можа быць гэта вот штосьці такое, што ну вот не патрабуе якасці ввогуле в такім старасвецкім сэнсе. Да? І вот гэтая літаратура пачынае, ну скажем, заваёўваць чытача, там, вытворваць свае механізмы, ну скажем, як бы распаўсюду, трансляцыі. Да? Вот для меня, напрыклад, вайна за гідройца гэта не проста ну, там асабістыя амбіцыі, а гэта вайна двух фармацый такіх. То есть вот гэтая новая фармацыя культурная, яна ўжо пачынае казаць, што ага, вот вы яшчэ думаеце, што... Да, што во. І калі на мінулым раўндзе вот як бы крытыкі выступалі, і выступаў там Тихон Чернікевич, там Наста, яны казалі, а ведаеце, нам все гэта просто не цікава. Вот Тихон гаворыць, я як бы ну вот раскрываю кнігу, гэты тэкст, і ну і Валентин падобнае казаў. І я разумею, што альбо тэкст ёсць, альбо тэкст няма. Калі тэкста няма, я кнігу закрываю. Все. І хоць ну вот і хоць 20 тысяч вы давайте, якія заўгодна чэргі, тэкста няма, я кнігу закрыў і пра гэта напісаў. Дозволь просто такую пстрычку. Не, просто аккурат, когда это было в Сераду, сидели мы с Сергеем Шарлом, с экономистом нашим, разом из дома жюри, и у нас пауза, я был в нашем записи, там, студентский дискуссийный клуб, мы там в жюри и так далее, и он открывает так электроночку, скажет, ой, у меня Мартинович опошний, почитаю. Пауза. Блин, что это такое? Ой, ну это немагчыма. Что это? 9 сторонок прочитал, про что это? Разумеете, я цудоўна разумею, бо у меня аккурат тое самае ўражанне. І вось калі ты кажаш пра тое, што якасць тэксту яна робіцца неістотнай, не, я б не пагадзіўся. Просто яна як бы набывае трохі іншыя акцэнты. Бо сама якаснасць тэксту яна пачынае гучаць інакш. І тое, што, напрыклад, для нашага оскульнага густу выглядае абсалютна пазалітаратурным хлодам, кімсьці ўспрымаецца як некая падзея, як некая вартая увагі, некая з'ява, як тое, за што не жалка ні крыўднага грошыкі аддаць. Я не магу, напрыклад, уявіць сабе сярод маіх знаёмых, каб хтосьці заплаціў за Мартиновича. Пры ўсёй павазе да Віктара, дай Бог яму здароўя, так? Але вось так ёсць пэўныя рэзанатары, ёсць пэўныя рэзанансы. Я б хутчэй казаў пра гэтыя рэзанансы. І больш за тое, вось Бахарэвіч, дарэчы, ты ведаеш, што ён пакрыўдзіўся ад таго, што ты яго ў гэтую лінейку паставіў, што там Мартинович, Бахарэвіч, Рублеўская, хто там, Горбат, так? Ну что, вы меня залечили в поп-літаратуру з такой крыўдай, разумееш, вось так вот. Я до таго, што гэтыя ўсе схемы, яны вельмі прыгожыя, але яны не заўсёды працуюць. Я, напрыклад, все ж таки не параўноўваў Бахарэвіча і Мартиновича. Тым больш я б не параўноўваў, хоць сам Віця гэта робіць, Мартиновича і Горбата. Вось про Рублеўскую нічога не скажу, бо я не чытаў і не цягне. І не цягне. Вось. Я кажу, што... Ну ладно. Я кажу, што вось пра тое, што гэта ўсё розныя рэчы, што гэта як бы непараўнальнае ўсё. І калі ты пра гэта ўсё кажаш, што гэта ўсё поп-літаратура, слухай, давай разбярэмся, у чым тут спытанічка. Бо насамрэч, як мне падаецца, ўсё выглядае такім чынам, што мы існуем паміж чужымі гульнямі. Тое, пра што ты казаў, гэта савецкая гульня датацыйнай літаратуры, якая, ў прынцыпе, патрабавала адзінай ідэалагічнай лаяльнасці і за яе забяспечвала пэўны сацыяльны статус. Так? То бок, пісьменнік гэта быў ідэалагічны супрацоўнік па вялікаму рахунку, так? Альбо дысідэнт, таксама ідэалагічны супрацоўнік, толькі з іншым знакам. Так? То бок, гэта была сістэма сацыяльнага забеспячэння пісьменніцкай рэпутацыі і статусу. Так? У пэўным сэнсе. Зараз мы, напрыклад, у Расіі бачым штосьці падобнае, ну, прынамсі, што тычыцца кінематографа, там дакладна ёсць сістэма гэтых датацый, ідэалагічных замоваў і гэтак далей. Так? Гэта як бы гульня па-за мінулагамі. Ёсць гульня як бы не ўсходняя, а заходняя. Гэта гульня рыначная. Таксама не пра нас, бо ў нас эфектыўнага рынку нацыянальнай літаратуры, як на мяне, папросту не існуе. І вось глядзі, што атрымліваецца. Ёсць вот гэтая гульня ў дзяржпатрымку, дзярждатацыю, не нашая гульня. Ёсць гульня ў замову, канкурэнтнасць, у камерцыйнасць, таксама не наша. І вось паміж вось гэтымі двумя знешнімі сцэнарыямі, знешнімі гульнямі
існує прастора нашага аўтарства. І праблема, як на мяне, ў тым, што нашы аўтары збольшага так і не ведаюць, кім яны хочуць быць. Яны хочуць быць камерцыйнымі літаратарамі, яны хочуць быць уладарамі, рэжысэрамі свядомасці і гэтак далей. Яны хочуць быць філасофскімі аналітыкамі, ці проста яны хочуць папросту атрымаць свой фан у якасці некага перформера. І вось гэта шматмернасць, вось гэтай скажем, прысутнасці літаратуры ў нашым жыцці, яна і параджае вось такой дзіўныя партызанскія рухі адразу ва ўсе бакі. Напрыклад, кім хоча быць Марціновіч? Ён хоча быць камерцыйным аўтарам, і адначасова ён патрабуе павагі. Кім хоча быць Бахарэвіч? Бахарэвіч, як мне, хоча быць такім дызайнерам звышзместам, такім уладаром паветранай імперыі. І да таго ён хоча быць еўрапейскім канкурэнтаздольным пісьменнікам. І так далей. То бок там нават не падваенне асобы, як казаў Вольскі, а тут патраенне, ці наадварот, нават больш складанае, атрымліваецца сітуацыя, калі кожнага з яркіх нашых аўтараў цягне адразу ва ўсе бакі. І вось гэта размытая ідэнтычнасць, яна насамрэч ператвараецца часцяком у адсутнасці. Часто покупает Марцинович. Это моночитель, да. А что? Нет, цудовно, не просто. Ну, конечно. Покажите. Конечно. Лепш мову бы купили, мова цікавейшая, як на мяне, а гэта не магчыма. Ну, але ж калі выкладчик, ну, подойдите к выкладчику, скажите, что набыли его книжку. Автограф Почему это не первая его книжка моя, поэтому я... Ну, прекрасно, тогда вы знаете, на что подписываетесь. Да, Отлично. я знаю, и я Отлично. очень довольна подписаться. Між іншим, минулим разом Восемь аматорка голос Марциновича читача. якраз у цих пляжах, тому правильно читає, і концептуально носила, коли зима і треба шити боти, і не будуть продаватися, то треба шити боти. Так от, цікаво, що Максим, ну от ми ж в минулий раз зробили докладно той крок, який ти от нам порадив. Тобто ми другий крок, яким ми протягнули, це був крок на те, що не глядячи на знешнее подобенство вот эту поп-литературу, перед нами абсолютно 4 разных истории. Вот Мартинович, Бахаревич, Горват и Рублевская – это 4 абсолютно разных истории про то, як авторы зрабілі самі себе. Да? Але я просто хочу додать, что это все огульный, есть такой огульный момент, это все авторы у отсутности державных гарантий, социальных, универсальных, с подохроном. Это авторы без подохрону. Да. И вот это вот самая цікавая особливость белорусской ситуации, что, и памятаете, мы казали, что, ну вот моя была версия, что Мартинович это белорусский протей. То есть он може носить любую маску, да? Вот, и отповедно там жіночий роман, и все, что, то есть он приймає форму актуальности. И это, ему это удается. Потому что и он лишится актуально. Да, ну, я вельми смеялся, что и он там праз 15 год, там не ведаю, пасля там, базовых подставовых падзеяў, з'яўлення, не ведаю, тут і госці яшчэ, раптам чувак для себе открывае, что, ой, божечки мои, высвятляецца, что есть мова, что яна торкае, что за яе варта змагацца, блин, божечки мои. Витя, а на якой планеце тыраніі існаваў? Погодзіся, ён гэта сфармуляваў дакладна в той момент, калі гэта ён саўпаў, ён абсолютно дакладна спрацаваў у рэзанансе з гэтай вось новай генерацыяй, нулявой нацыянальнай адукаванасці, інтуітыўнай, я бы сказал, культурніцкай ідэнтычнасці, і ён абсолютно з ёй саўпаў. Але я кажу ў даным выпадку пра яго асабістую эвалюцыю. І тое, што ён менавіта тады напісаў мову, гэта быў вельмі трапны камерцыйны разлік. Разумееш, в чым розніца? Я бы не сказал бы, што Бахарэвіч працуе з разлікам. Бахарэвічу цікавы перадусім сам Бахарэвіч. І гэтым ён прыўкрасны. Віце заўсёды мала Мартиновича. Ён заўсёды, як на мяне, хоча рэзанансаў. І ён заўсёды працуе, сапраўды, маеш рацыю, з тымі рэзанатарамі, якія ў дадзены момант спрацоўваюць. Ведаеш, гэта як зараз нашы інтэлектуалы працуюць, якія шукаюць, напрыклад, грантавай падтрымкі. Вось як працуе ІГУ, напрыклад, ці там ЕКЛАБ, ці хтосьці яшчэ з гэтых мадэляў. Яны весь час трымаюць нос па паветры, так? З'яўляецца нейкі новы тренд, раз усё, яны ўсе феміністы. Потым бац, яны ўсе посткаланіялісты. Потым раз,
І ўсе раптам сталі спецыялістамі па беларускаму мастацтву, разумееш, і па культурным працэсам. Штосьці яшчэ з'яўляецца, акей, яны таксама могуць. І вось Віця ў дадзеным выпадку працуе як узорны беларускі інтэлектуал. Ён ловіць плыні. Ён не фармуе тренды, ён ім падпарадковваецца. І гэта таксама тактыка. Я цудоўна разумею, што ён робіць. Я лічу, што гэта абсалютна нармальны шлях камерцыйнага аўтара. Але не трэба выдзелвацца, казаць, што ты звышінтэлектуал, бо ты не звышінтэлектуал. Ты gun for hire. Так? Это составная часть Вось і тактики. всё. Быть интеллектуалом. Ну, вось так, мне падаецца. Займаць і, дарэчы, вельмі файна, што, як бы гэта сказаць, пры такіх стратэгіях, вот калі браць гэта не асабіста, а так безасабова, то все критики подзяляются на тех, кто здольны як бы, промоцировать як бы, твой продукт праз позитивную, на простовую такую рекламу, и тех, кто звертае увагу на тебе праз радикальную критику, говорить, что... Я бы сказал, что вот гэтыя все те, кто может и хочет выказаться з нагоды твоего текста, они подзяляются, в принципе, яшчэ прасцей, на критиков и не критиков. Бо калі, наприклад, паглядзець, як выходзіць чарговая кніжка каго заўгодна з нашых герояў, альбо з'яўляюцца нейкія лісты, мілосныя лісты, а якія яны файныя, якія цудоўныя, геніальны тэкст, я чытала ўсю ноч, плакала ў захапленні, супер, супер, давай, валі, далей, гоу, так? То бок такая, ведаеш, саундтрек такого эратычнай стужкі, які адбываюцца, як бы друкаваных тэкстах. Ты думаешь, что это хтосьці на работе, ці это вот хтосьці потрапляе зноў? Не, я кажу про іншае, што тут няма крытычнасці, тут няма разбору. Тут ёсць такая выбух эмоцый, які чамусьці лічыцца крытычным тэкстам, ці не ведаю, ці публіцыстычным тэкстам. Насамрэч, як я кажу, гэта лісты мілосны. Гэта одна штука. Другая, калі з'яўляецца хтосьці, ну я тут сціпла як бы опускаю вочки, хто спрабуе штосьці там разобрацца і развінціць, у адказ тое самае, ты трапляеш у вораг, бо ты не ў экстазе, цябе не торкае. А калі цябе не торкае, ўсё, гэта ўсё нічога не вартае. І вось таму крытык, ён адназначна трапляе ў ворагі народа. Бо ён бярэ на сабе нахабства разбірацца. Раскручивать вось гэтую ауру на складнікі і глядзець, як гэта зроблена. І самае цікавае ў тым, што аўтары нашай новай літаратурнай генерацыі, калі можна так сказаць, яны збольшага, яны ўсе вельмі тэхнічныя гульцы. І вось гэтая гульня, яна як бы у сур'ёзнаму аналітыку, яна заўсёды бачная. І калі ты пачынаеш казаць, што гэта гульня, у адказ атрымаеш хвалю, абурэння. Хаця ты просто показаў механізмы. Уявіть себе, чоловік там довго ладив своє авто, там запустив, і хтось палку вколи там... Гэта не палка вколи, я кажу, слухай, ну гэта не Мерс, гэта Запорожец. Не кажи, што гэта Мерс, он кажа, не, я столькі сюди уклаў, гэта Мерс. Я кажу, слухай, ну давай, я табе покажу, што гэта не Мерс, вось гэта не тое, тое не так. Ты не то кажаш, ты мяне не любіш. Ну, я бы так шаржирую, але я кажу, што пытанне якраз у гэтым. Мне падаецца, што рэзанансы наши, вось калі мы кажам пра рэзанансы, яны звязаныя не толькі са здольнасцю трапіць як бы у цэнтр нейкіх грамадскіх чаканняў, ці там некай такой суполкі, ці штосьці яшчэ, так? Але яшчэ са здольнасцю вакол сябе, і гэта асаблівая, напэўна, рыса нашай сітуацыі літаратурнай, будоўваць фан-клуб, агрэсіўны фан-клуб, які пачынае паўсюль распаўсюджваць хвалі экстазу. І вось калі вакол нейкай падзеі пачынаецца вось такі хвалі экстазу, у мяне інтуітыўна паўстае энергія адмовы. І вось гэта таксама цікава, то паўстаюць фейкавыя рэпутацыі. То вось быў супольны праект «Народны альбом», у нас фактычна паўстае, напрыклад, супольны праект Віктор Марцінович. Ці супольны праект Артур Клінаў. Вось, ці супольны праект, ну, Андрусь Горбат, у меншым ступені, але Рома Свечнікаў, класічны прыклад менавіта супольнага праекту. І вось у гэтым пытанне, бо аўтарская літаратура, умоўна кажучы, яна зноў у нас нейкім дзіўным чынам ператвараецца ў нейкія сацыяльныя інстытуты, трошкі іншыя, ўжо не дзяржаўныя, а хутчэй вось адбудаваныя на схемах такой, як бы, внутренней солидарности и эмоциональной залежности. Ну и вот ты разгорнул так как бы в подробностях все это.
Моє питання, яке я задаю в космос там і білоруському народу одночасово, це питання, ці вот гэты тип літератури, ці він з'єсті, ну, белорусский модерн, да, то есть то, что народилось в 90-х, ставший мейнстримом, и вот этот артхаус вот застанется, как бы, ну, только такими дробненькими выспочками, ці все ж таки, ну, вот наладится некое продуктивное взаимодействие Ігор, ти в знову, межах постколониальной программы белорусской культуры. пробач, ти знову гуляєшся у слові. Хто у нас мейнстрим? Федор Валентин у нас мейнстрим? Я сумеюся. Ты маешь на увазі, хто буде... Ну, ці ти мейнстримний автор? Конечно, ні. А хто? Орлов? Ні, навряд ці, правда? Ми ведаємо, в принципі, що там трошки інший формат. Рублевська? Ну, може Рублевська, але коли ми кажемо мейнстрим, ми кажемо про те, що читає більшість. Ми кажемо про формат максимально народного, умовно кажучи, тексту, який стабільно має попит і має певну соціальну вагу. Щиро кажучи, де у нас білоруський мейнстрим? Скажи мені, коли видиш, бо я не бачив. Алексеевич? Ну, Ні. я не ведаю, ці вот это выступление с Максимом, мне кажется, мы с Максимом похожи, вот подбираемся один до одного, але працюємо в двох різних системах координат, все ж таки. Може бути, якби запросимо долучитися до уділа і виказати, якби, Ну так, до речі, да. бо це якби не гульня на двоих. Я просто Максима Ну, хочу. не дивная такая. Илья, одну минуточку. Я хочу Максима запытаться. Ну, Давай. хорошо, вот сейчас расклали. Ну, не сюрприз, можно такая рассказ сказать? И что? А як інакше? То есть, а це може бути інакше? Вогуле, у любой літератури. Я тільки повторюся ще, що я казав у ту п'ятницю, что, принамсі, два героя, а не только два, плюс Артур Клинов, пишут не для белорусов, не для белорусской литературы. Они пишут для буйнейшего немецкого выдавецтва «Зуркав». То есть сегодня любые таленовитые, больше-меньше, прозаик, поэтому, хотя я как раз там-то и поэтому доказываю, пишут для буйнейших, ну зараз якраз Зуркав у нас под руками, выдавецтво европейское. Потому что ничего, я просто констатую факт. Коли Игорь Михайлович весь час это самое, тут раскладывает дискурс, вот сучасный, это суперсучасный, о литературе, о обсягах, вот нашей, уласной белорусской литературы, и еще хвалюється ці не з'їсть модерн, які не надто саме уявляє, що це таке, да? То Артур минулый раз абсолютно наприкінці зустрічі слушно сказав, з этими всеми штуками, після всіх, що вот я казав, для кого і для чого не пишуть. Він категорично сказав, нема ніякої білоруської літератури, нема ніякої української літератури, є тільки європейська література. І альбо ти трапляєш у дискурс європейської літератури, то есть там нікому буйніше під тренди потрапиш, то Зуркав, станеш відомим, популярним і ще й грошовим. А вот, ну, альбо вот так. Без всяких модернов, без всякого ничего, ну, будешь болтаться по прессе, покольки тебе хочется писать. И хочется трохи ведомости. Тому Мартинович и Бахаревич якраз самые яркие приклади вот этой тенденции. Ну, коли ласка, і що? Ничего, я не скажу, я просто позначаю. Да? Ну, так. Ні, ну так воно і є. І видите, добре чи древне, я кажу, ні, що так я і не є. кажу добре чи древне, я кажу, як я це бачу. І все, я не здаю якби ознаку. Я кажу, Ну, я що вот так у мене є бачу, свої я просто пріоритети бачу, читацькі, як я правда, не так? І є ось розуміння певне, максимум
не заўсёды дакладныя вось гэтых механізмаў і ўсё, бо я просто агучваю у назве было сказано Ігорам версія. Вось я версію даю сваю і ўсё. Ой, подозреваю, што могуць быць і іншыя. Але я просто хочу сказаць, што ўсё ж таки я б не параўноўваў, напрыклад, сітуацыю вось мінулым разам ты ўзгадваў пра Андруховіча ці кагосьці яшчэ, якія таксама трапляюць у аднаеўрапейскі фармат, і там з імі адбываюцца пэўныя метамарфозы, так? В принципе, вы усе, я так разумею, тыя, хто меў пераклады еўрапейскія, маюць досвед аналагічны, часам траўматычны, в любым выпадку не вельмі комфортны, правда ж? Вось, я кажу трошки пра іншае. Я кажу пра тое, што ў нашай сітуацыі ўсё ж таки нам, напрыклад, цяжэй, як на мяне за украінцаў. Напрыклад. Бо наша ідэнтычнасць, якая яна ўвесь час аспрэчваецца. Яна ўвесь час робіцца такой невідавочнай, канфліктнай і для нас не надта сфокусаванай. І таму, калі, напрыклад, украінцы выходзяць на еўрапейскі рынок, дарэчы, Артур пра гэта казаў мінулым разам, з нармальнай сваёй падставовай металогіяй, са сваімі базавымі сюжэтамі, якія менавіта там толькі маглі з'явіцца, якія яны канвертуюць на еўрапейскім рынку, у нас яшчэ пытанне з гэтымі сюжэтамі разабрацца. Знайсці, што і як. І вось гэтым тут я бачу дадатковыя праблемы. То бок тое, што у хлапцоў ёсць там дамовы з немцамі, гэта яшчэ нічога не значыць. Бо істотна тое, з чым яны туды прыходзяць. І вось я, напрыклад, бачу, ведаеце, мне перыядычна амаль шкада Марціновіча, бо я бачу, як ён адчайна спрабуе ў сабе з кожным новым тэкстам намацаць новае вымярэнне аўтарскага выказвання і новае вымярэнне разумення сваёй ідэнтычнасці, у тым ліку і як бы лёс Украіны. І вось у яго весь час гэта атрымліваецца надзвычай пакутліва, парадаксальна, крытычна, бо ягоныя магчымасці асабістыя, яны, як на мяне, не надта суразмерныя з тымі праблемамі, з якімі ён спрабуе працаваць. І ў гэтым ягоная драма. Я бачу, у гэтым безумоўна ягоная внутреннюю канфліктнасць, я падазрую, ён сам гэта цудоўна разумее і пакутуе ад гэтага. Што тычыцца, напрыклад, Бахарэвіча, Бахарэвіч візіянер. І ён фактычна ўсю сабаках Еўропы. Ён прапануе там нават не 4 Евангелія, вось, хай мяне даруе спадар Андрэй, а там 5 ці 6 версій вось гэтай беларускасці ў межах агульнага тэксту. То бок займаецца індустрыяй апокрыфаў. І гэта таксама ўсё ж такі зашмат для гэтай краіны, зашмат для гэтай сітуацыі. То бок у мяне поінт такім, што перад тым, як разглядаць механізмы, трэба задаць, можа, трошкі іншае пытанне. Чаму у нас ўсё ж такі так замала літаратурных герояў? Чаму у нас так замала істотных літаратурных выказванняў? Я не кажу займальных, не кажу цікавых. Просто калі няма пэўных важкіх персонаў, якімі в 90-е з'являліся, напрыклад, ты ці, безумоўна, спадар Валянцін, кросны бацька не адной генерацыі беларускіх інтэлектуалаў, вот зараз гэтага ўжо няма. І мы тады пачынаем казаць, што альбо зараз іншыя часы і сур'ёзныя, вартасныя, важкія выказванні немагчымыя, і тады сапраўды паўстае стандарт Марціновіча з ягонай фельетоннай стылістыкай і лёгкім набокаўскім закосам. Тады мы кажам, гэта нармальна. Тады, напрыклад, героем робіцца, супергероем робіцца інтуітыўны лірык Горват. І я лічу, што, дарэчы, гэта вельмі файная і прыгожая літаратура. Пытанне ў тым, што большасць літаратурных экспертаў сумяецца, што ввогуле, што гэта літаратура. І гэта таксама поінт, канфлікт матрыц, так? Вось. Але, калі няма сур'ёзных аўтарытэтных аўтараў, мы можам іх альбо шукаць, гадаваць і дапамагаць ім, альбо сысціся на тым, што зараз мы існуем у сітуацыі літаратурнага поп-канвееру, і нам патрэбны пасрэдныя тэксты для забаўляльных, нейкіх такіх вось вандровак аўдыторыі. Тады атрымаецца зусім іншая гісторыя. Тады нам не трэба гадаваць стыль. Тады нам не патрэбна ўнутраняя энергетыка. Нам ввогуле не трэба асабліва старацца. Нам трэба падабацца. І тады гэта лёгкі флірт. Гэта зусім іншая гульня. І вот якраз у гэты самы момант вельмі прыгожы пераход атрымоўваецца. Ты казаў пра чаму у нас так мала галасоў і так мала аўтараў. І вот для меня заўсёды загадка была конец 90-х, калі Альгерд Бахарэвіч і Ілья Сін пачыналі абсалютна разам і абсалютна паралельна. І ў пэўны момант адбываецца выбар двух, не сказаў бы супрацьлеглых, но вот абсалютна розных стратэгій, спосабаў работы з тэкстам, з чытачом. То есть вот калі ёсць для мяне
персонаж беларускай літаратуры, які в нулевыя і вот як бы далей найглыбей пагрузіўся в самое сэрца такого літаратурного артхауза як бы і герметызма со сваімі тэкстамі, то гэта, конечно, Ільясін. Вот. І ягоныя кнігі, то есть, ну вот як бы мусілі прочитываться и перечитываться, интерпретоваться, там и театральный роман, и вот как бы критики мусили, ну вот как бы все больше и больше, ну, шукать неких контекстов, как бы выстроивать. Нават коли как бы читач не подбегая одразу. Вот, Илья, твой голос, что ты скажешь? Я только удоплотню. Я Что про ты Илью думаешь, как да, раз. Игорь Михайлович, вы человек молодой, скажем, и не в видите. Так вот, я и Илью, и Альгерда друковал, здається, перший. Я вам скажу, что, як не дивно, Альгерд был под впливом Ильи. Чому Было вельми заважно. Правда, потом він порвав із Бабалітом, захотел быть Шальмякиным. Так, я его, конечно, попытался. А нет, вы что, хотите быть Иваном Петровичем Шемякиным? И он серьезно сказал, так. То есть он уже тогда хотел миллионные наклады. А вот, и огульную любовь. Но не про это, я только ремарка была про то, что он был под впливом Ильи. Ну, а потом шли абсолютно разошлись, это уже ничего. Дякую за такое представление. Ну, власне кажучи, трошки дзіўнай падаецца гэтая ситуация, калі людзі, якіх ну, навряд можна лічыць адданымі слушамі Мартиновича, собрались тут как мерковать, как его пост, видите, там напэўна і каецца, вініць, там знаходзіцца. Ну, власне, гэтая ситуация... Перапрашаю, я не хотел казаць про всіх. Власне, гэтая ситуация, ну, здаецца, чарговы раз сведчыць і падкрэслівае, наколькі ну, тыя ці іншыя каштоўнасныя арыентыры, які ўласцівыя для экспертаў, уплываюць на, фарматуюць, скажем, у пэўнай меры сам літаратурны працэс. На шчасце, ну, гэтая ўлада, гэты ўплыў не абсалютны, ёсць выключэнні, іх досыць шмат, ёсць самадастатковыя аўтары, пра якія, ну, пра якіх, на жаль, ну, амаль ніхто ўвогуле не гаворыць. Вось. І, власне, згадалася ситуація такая, ну, не бываюць нейкія такі рудыментарныя ўсплёскі літаратуразнаўства, калі вучыўся ў аспірантуры, даследаваць акурат як бы літаратуру сучасную беларускую, ну, напэўна, не надта добра даследаваў, потым давно, ну, досыць давно гэта ўсё закінуў, і тут вось з метра калісьці на Ковенскім гэтым кангрэсе была такая досыць дурнаватая, по-моему, назва секцыя, я уже не памятаю, як яна называлась, і была ну, просто аказія з'ездзіць кудысь, ну, патусіць прыемнай кампаніі і зноў жа падумаць вось пра тое, пра што думаў калісьці, што можна пачатку 2000-х, калі пісаў дысертацыю і так далей. Вось. І ну, аднойчы, калі по-моему, в апошні раз, калі я наважыўся гэта рабіць, я прыйшоў да высновы, што ну, па-першае, вось тая новая літаратурная сітуацыя, пра якую калісь так натхнёна пісаў Петр Валянцін, яна даўно ўжо не новая, яна просто знікла, і просто ну, амаль нічога не засталося, вось яна раструшылася, рассеялася, всі тыя нейкія, ну, зноў жа каштоўнасныя арыентыры, якія яе той ці іншы спосаб цэментавалі, дазвалялі казаць пра яе, пра нейкі пэўны дыскурс. Вось. А по-другое, не выкрышталізаваць, што ж адбываецца цяпер, сфармуляваць гэта ўсё на ўзроўні нейкай метамовы, такой, ці літаратура знаўчыць, якой яшчэ вось нейкія агульныя там, не ведаю, прынцыпы, ну штосьці, карацей кажучы, агульныя паняцці, ну гэта даволі непроста. Хотя по той причине, что, власне кажучи, ну, дискурс літературознавства, наклад, ну, это не той, ну, это не тое поняття, якое, нема в понятійному апараті там слова наклад в літературознавстві, це просто нічого не значить. Ось. І, ну, по великим рахунку ми бачимо, власне кажучи, як це досить неякігле, по-моєму, спроба орієнтуватися на некие ринкові коштовності, будувати літературний ринок, впливає на ментальність, впливає на, ну, власне кажучи, що саме прикро впливає на автору і на читачів. Що ось люди этим всім яким чином переймаються, і замість того, щоб
ну, власне кажучи, займацца літаратурай, літаратурным працэсам, а працэс гэта вельмі інтымны, там аўтар піша кніжку на самоце, і чытач яе чытае таксама на самоце, між іншым, так, гэта вось вельмі інтымны дыялог, на мой погляд, дзе не мусіць быць нейкіх дадатковых такіх залішніх пасярэднікаў. Замест гэтага людзі абмяркоўваюць на нейкую папросту поўную лухту. Власне кажучы, калі захоўваць такія каштоўнасныя арыентыры пабудовы рынка, то вы атрымаеце нават не Мартинович, а там Андрея Вороніна, а ён фігачыць па 100 кніжак на год фігачыць. Ну і власне давно ўжо з'явіўся, каб там была нейкая хаця б драбніца мэтазгоднасці эканамічнай і гэтак далей. Ён уже давно з'явіўся, было просто завалена все Андреем Вороніным, і таксама было пра што пагаварыць. Про себе. А со свечкой кто стоит? А со свечкой стоит критик. Вот, интимное, да, добрая была бы автор. А со свечкой Жбанковский и Кетти. Что вы там говорите? А потом нам говорите. Ну, вельмі файна, конечно, каб экспертная супольнасць наказала свой голас, супольнасць крытыку, потому что паўсюль ёсць рынок, і рынок, ягоныя законы, яны абсалютна неумольныя, яны, як стыхі. Таму, можа быць, вот калі мы пачыналі гэтую размову, саму тэму, да, ад самого пачатку была такая думка гаварыць не пра асобу, потому что вельмі хутка, калі, там, як бы гаворыш, вымаўляеш пэўныя прозвішчы, то люди пачынаюць думаць, што ты гаворыш пра чалавека, які там сядзіць, там цюкае на кампутары, там набірае гэта ўсё. А гутарка ж якраз пра, як бы безасабовая, гутарка пра літаратурныя міфы, да, пра тыпы пісьма, да, пра працэсы, пра фармацыі. Да? Ты пра сябе так як бы сціпла нічога не сказаў, але я разумею, што насамрэч фантастычна прыгожая як бы такая беларуская фармацыя літаратурнага посткаланіяльнага постмадэрнізма, як бы бомбамлітаўскае пакаленне, якое было вельмі рознае, яна ўжо з'едзена гэтай сітуацыяй. Ну, у пэўнай ступені так. Што, да, яшчэ беларускі артхаус, то есть старое пакаленне, старэйшае за вас, яшчэ крышачку трымаецца. Да? Ясно, уже крышачку. Тут у нас, конечно, вельмі дзіўныя парадоксальныя сітуацыі і з бомбамлітам, і з ТВЛ, і з тутэйшымі, што ўжо тут утойваць. Калі, власне кажучы, абсалютна жывыя актары той сітуацыі, збольшага яны ўсе жывыя. Ёсць, конечно, не ўсе, але збольшага. Але, тым не менш, сама сітуацыя, яна адышла. Сама сітуацыя, яна поўнасцю ўжо кудысьці, дзесьці ў глыбі гісторыі, нетра гісторыі. Бомбамліт, у мяне была такая спроба рэанімаваць, просто так атрымалася, што я мусіў гэтым займацца, хаця я, напэўна, самы апошні патрыёт бомбамліта, прынамсі з бомбамлітаўцаў, то дакладна, калі было 20-годдзе, я быў прамоўтарам такой вечарыны, прысвечанай 20-годдзю, і было нейкае ўражанне, што калі я дастану гэтыя косткі, як кнізе біблійнай, раптам нешта здарыцца, раптам яны там зноў абрастуць мясам, зноў там ток крыві пачнецца, ні халеры такога не здарылася. Абсалютна быў, як бы, я засмучаны. Ведаў бы, ніколі б не прыкладаў намаганняў, каб гэта ўсё зрабіць. Цяжка сказаць, чаму так здарылася, потому што тут, безумоўна, ёсць роля суб'екта беларускай літаратуры, гэта самае галоўнае. Час. Па-перше, справді, Дон Кіхота давно читали? Мені здається, ми зараз кшталту під вітраками стоїмо там і чимось махаємо. Мы хотим неправильно уладковать литературу. Не, за нас уже все час зробили тренды буйных выдавецтв и так далее. Мы можем ностальгично только згадывать, как было хорошо, хотя мы думали, что было трудно. Оказывается, было хорошо. Я так думаю. Попаліць, інтаксікацыя, гэта страшная рэч. Мне падаецца, акурат, што, напэўна, парадаксальны як бы стан гэтай новай літаратурнай генерацыі, скажем так, умоўна, новай, ці постновай, не, хутчэй новай. Так, калі лічыць першаснымі новымі, скажем, аўтараў 90-х, так?
якраз мне падаецца і як бы паўстае таму, што гэта аўтары, якія фактычна працуюць у умовах адсутнасці внутренняга рынку, працуюць на знешнія рынкі, па-першае. Па-другое, гэта аўтары, якія спрабуюць спалучыць вось гэтую як бы олдскульную місіянерскую некую ролю аўтара з тэхналогіямі камерцыйнага поспеху. То бок гэта ўсё адно атрымліваецца мутанты. І адпаведныя тэксты, гэта тэксты мутанцкія, яны фактычна зміксаваныя, і яны адразу хочуць усяго. Гідройца, Нобеля, Голлівуда, расійскіх накладаў, еўрапейскай вядомасці і, не ведаю, адпачынку на Готландзе, умоўна кажучы. Репутація як у Джойса. Так, і рэпутацыя як у Джойса, і як бы поспеху як у Джона Сьёка. Так? Ясна, што так ніколі не атрымаецца. Менавіта таму, што гэта як бы стратэгія, фактычна ёсць адсутнасць стратэгіі. То бок гэта скокі адразу ва ўсіх накірунках. Што атрымліваецца? Тое, што мы бачым, мы застаемся на месцы. Пры ўсіх сваіх як бы высілках, скажем, нашыя уладары дамовы з нямецкім выдавецтвам, яны ўсё ж такі не ператварыліся ў міжнародных аўтарытэтаў, на жаль. Ну, як мне падаецца, так? Пры ўсіх сваіх высілках спадабацца яны не зрабіліся, і не толькі яны, лідарамі продажу. Бо 300 асобнікаў для Беларусі гэта смешна. Як на мяне, 500 не менш смешна, так? То бок фактычна, мне падаецца, што пойнт тут у тым, што нашыя гэтыя новыя часцей за ўсё спрабуюць дасягнуць немагчымага. Яны папросту не маюць той вагі, не маюць той степені атракцыйнасці, не маюць таго як бы энергетычнага запасу, каб ператварыцца ў новую суперзорку. А лакальнымі аўтарамі ім быць цяжка, бо на гэтым немагчыма зарабіць, на гэта немагчыма пражыць. Вось тады пачынаецца пошук дадатковых атракцыёнаў. Тады хтосьці едзе там ад нашай Нівы ў Еўропу з фотасторі, так? Хтосьці выдумляе нейкія экскурсіі па горадзе, так? Вось, па літаратурных месцах, так, як, напрыклад, Артур, так? Хтосьці яшчэ штосьці вырабляе, так? Хтосьці грае рок-н-рол, там, типа, вось. Пачынаецца пошук дадатковых фішачак. І гэта ўжо як бы сітуацыя, як на мяне, не звыш літаратуры, а пашырэнне каля літаратурнай некага поля сэнсаў, якое часцей за ўсё атрымліваецца больш заўважным за саму літаратуру. І тады атрымліваецца сапраўды, што тэкстік ён не надта істотны, калі ёсць сур'ёзная промо-кампанія. Што тэкстік сапраўды, ён можа і не вельмі важны, калі ёсць донары, які праплаціць шматтомнік, напрыклад, перакладу, да? То бок фактычна, разумееш, пытанне ідзе ўжо не пра попыт, а пра сістэму дамоваў. І тое, што нашы аўтары існуюць адначасова у спробах камерцыйнага поспеху і ў гэтай сістэме дамоваў, гэта ёсць, як на мяне, вельмі сур'ёзныя як бы рысы нашай каля літаратурнай сітуацыі, якую вообще ввогуле цяжка назваць літаратурнай. Максим, я так адчуваю, што я адзіны аптыміст сярод як бы гэтай кампаніі. Не, просто разумееш, прабач, мае бутыскі такія. Не, я кажу просто пра што, прабач, яшчэ пару слоў, добра? Я кажу пра тое, што сапраўды я пагаджуся з гаспадаром Валянцінам, што мы ўвесь час спрабуем штосьці планаваць і праектаваць, а ёсць як бы логіка развіцця культуры, якая нічога пра нашы планы не ведае. Так вот я якраз пра гэтую логіку, можа, ну, все, хто захоча взяць слова, возьмуць як бы і свае ўражанні падзеляцца, да? Я просто хочу сказаць, як бы загон, што насамрэч, калі лічыць умоўна вось поп-літаратуру, пра якую ты кажаш, пэўным як бы, скажем так, пластом пасрэдных тэкстаў, так я скажу, што ў культуры зона пасрэднасці жыццёва неабходная. З гэтай кропкі погляду паўстанне вось гэтай як бы лоу-фай літаратуры, умоўна кажучы, гэта вельмі добра, гэта вельмі істотна, гэта падборак будучых нейкіх станаў нашай літаратуры. Але я абсалютна не ўпэўнены, тут я зноў спашлюся гаспадара Валянціна, што гэтая новая літаратурная прастора, якая будуецца, што яна будзе тым, што можна лічыць беларускай літаратурай. Магчыма, гэта будзе проста ўскраіна Еўропы. Да, ўскраіна Еўропы з усімі як бы вытекаючымі паследствамі. І аўтар, адпаведна, будзе іншым. Гэта не будзе ўжо як бы такі романтычны беларускі нацыяналіст, скажем так, ці цынічны беларускі нацыяналіст, ці авангардычны, не, постмадэрнісцкі беларускі нацыяналіст. Гэта будзе хутчэй вось такі вось еўразвязавец.
с 3 мовами, с безумовным Шенгеном, с Нью-Йорком раз на год, с Багамами двойчы в год, с неблагими накладами, с неблагой подтримкой. Ну что, так тоже можно жить. Вся Европа так живет. Я записываю. Я это еще ремарку, что ты разговаривался. Заводиться ехал помолчать. Учился большое интервью. Миша по-белорусски. Между по-белорусски, да. Так я там один момент серед многих згадал, что в советские часы, вот Максим со мной, я который совершенно не погоджается, был взлет нашей литературы. Белорусская литература была самая мощная среди национальных литератур. Да? У нас был и Быков, и уже тогда очень популярная, Алексеевич, Прозаиков, Розанов, поэзия, и г.д. Потім соціалізм якось було скончився, література шкода великої білоруської. І тільки недзе зараз, у опошні годи, у нас знов з'явилася, як мені здається, своя генерація. Тут ще не були генерації літературні, це було інше. Ці, принаймні, є уже початок. Коли я іграв до систематизації, ви включите систематизацію? Да, і я що-нибудь про систематизацію скажу. І я згадав вас, до речі, от в эту новую я не включив, помиляюся, тому що по часу ви там з Орловим, з Биковим, там, і з іншими. Хоча по статистиці, по мисленню, сюди ви повинні були потрапити. І я переначу, наступним разом я загадаю, вот это новая формация, то есть не генерация, а новая формация у прозы. Бахаревич, Мартинович, там где Паша Спиц, Костюкевич. Я бы сказал, да, почему бы так. Паша Костюкевич, Павел Костюкевич, выбачьте, Паша. Мартинович, Бахаревич, Максим Щур, и нават долучил поспешно завещи моего любимого, это сказой хлопца Борова. Вот, коли долучим сюда и Бабкова, а сюда долучивается, хотя якби и там, мы маем уже досить важкий комплект тих, кого мы можем спокойно звырогливать, конечно. И это не все, но все-таки базовые, основные уровни, да? Які створили вот новую формацию белорусской прозы, яка реально існує, реально і продуктивно, і працює, і Павел ще, я думаю, тихо пише черговий, вот, якусь Барбарозу, дурацька назва, чи самая серьезная книга в нем еще, вот у этой новой формации. Академической Бабковской, как сюда залечили. То есть, коли вот так глядеть, з одного боку, то есть, яны так глядят. Паша, вы глядите на бок зуб? Паша Большого Большого, да? И это не истотно, это само по себе створяется досить зовсім неблагое видовище, зв'язище. Что мне подобается господа Валентина, что вы оптимист, абсолютно позитив. Вот это натхняє невероятно. У кожному разу, коли себе відчуваєш у розпачі, приходить господа Валентина і каже, нічого, усе буде нормально. І періодично так і відбувається. Я вже не кажу, але почекайте, тоді ще одне слово. Тут засталися фаза моим, может, самые мои любимые, самые блескучие, той же, например, Илья Сим, да? И это правда не тому, что тут сидите, який один вот тримає той стандарт
абсолютно інша, абсолютно авторська, абсолютно творча, які треба було б, звісно, вилучити так само. І не так уже мало. От коли по сусеках, да, а не тільки упиратися в двох Бахаевича. Не, размова, видите, не так. размова ведь не про списи, не про топ-листы. Размова, хутчэй за все, тут, ну, принамсі, як мне падавалася, хутчэй про, якби, пэўныя плыні, про тое, што і як адбываецца. І мне падаецца вельмі істотным тое, што за всеми гэтымі аўтарамі, я з вами пагажуся, сапраўды, яны важкія, незаўважныя, яны цікавыя. Не заўважаць іх проста не атрымліваецца ні ў каго. Нават калі не згодны, все адно будзеш чытаць, правда? Вось. А атрымаецца вельмі цікавая штука. Вось. Все ж таки існаваў савецкі стандарт літаратурнасці, так, такі даволі маналітны і як бы сур'ёзны. Потым былі зноў жа стандарты беларускага нонканфармізму ў пачатку 90-х, так? А зараз, вось, як мне падаецца, паўстае якраз новыя стандарты, скажем так, беларускай літаратурнасці. Менавіта вось адбудаваныя на арыентацыі не на месіянства, як я казаў, а на чытача, які мае права. Ён мае права, каб яму было цікава. Ён мае права, каб яго не строілі і як бы не падпарадкоўвалі. Ён мае права на фан, ён мае права на свой сціплы досвед. І вось, напрыклад, сціплы досвед Горвата, ён атрымаўся неверагодна паспяховым, бо ідэальна саўпаў з ягонай лірычнай інтанацыяй. І паўстаў бестселлер. Не таму, што Горват геніальны, а таму, што ён вельмі тонка увасобіў у сваім слоўніку вось тое, як бы, наіўнае пачуццё, як бы, тутэйшасці, якое, у прынцыпе, мае кожны. Так? І вось гэта вельмі цікавая рэч. То бок гэта, па велікаму рахунку, гэта постідэалагічная літаратура. Яна, безумоўна, постмадэрнісцкая, так? Яна, у прынцыпе, як бы, недаеўрапейская і часткова прарасійская. Ось мне учора Бахарэвіч распавядаў, што ён падрыхтаваў расійскае выданне «Сабак Еўропы», прычым яго перарабіў. То бок ён сам рабіў расійскі пераклад, і я запытаўся: Альгерд, а былі нейкія пажаданні ад выдаўца? І ён сказаў, што было пажаданне прыбраць Бальбуту. Да, бо гэта было вычварэннем, як казалі, над чытачом, здзекі над чытачамі. І як я разумею, гэта і прыбралася. То бок фактычна, зноў жа, можна як заўгодна ставіцца, аўтар мае права, правда ж? Мае права, але гэта зноў новыя правілы гульні. Там, дзе некія такія эстэтычныя абавязкі, ці некая ідэйная прыхільнасць, ці некая рамантычная, некая агульная візія там сябе і краіны і гэтак далей, яны сыходзяць, а замест гэтага паўстаюць аўтарскія стратэгіі больш прагматычныя, у чымсьці больш цвярозыя, менш зашораныя, менш дагматычныя. Паўстаюць вось гэтыя flexible authors. І вось гэта вельмі цікава, і я думаю, што гэта і ёсць, напэўна, найбольш характэрная рыса нашай сітуацыі. Хоть у нас уже целых 3 схемы повстало. Васильевич яны все сумяшаюцца, яны все абсолютно я вам вот калі перайсці да майго суб'ектыўнага ўспрыняцця, таму што вот тое, што я спрабаваў гаварыць дагэтуль, ставячы пытанне, гэта хутчэй спроба забыць, што я сам пішу тэксты, да? То есть убачыць гэта, ну, з нейкай там вышыні, не ведаю, там вокам філосафа ці там чытача, да, вот, назіральніка. А вот першае, што я адчуў, калі зразумеў, што паўстала новая літаратурная фармацыя, вот, гэта зусім не страх, а радасць. Па-першае, яна здымае з вот гэтага беларускага арт-хауза практычна непад'ёмную ношу клопаты пра бацькаўшчыну, чытача, там, як бы пераклады, аколькі, да, вот все гэтыя пытанні, да, як бы, а вы пішаце для 3 чалавек, а вот, а вы не думаеце, там, вот, а в гэты час, там, рускія танкі ідуць, там, як бы, тут кудысьці там ідуць, вот, вось, то насамрэч, як бы, беларускі арт-хаус зусім не быў прызначаны, ён браў на себя гэту антыкаланіяльную місію, крышачку ці посткаланіяльную, там, увесь час, но ён зусім не быў для гэтага створаны і прызначаны, так? То есть, а вот менавіта ўжо гэтая новая літаратура, новая фармацыя, яна абсалютна адэкватна, яна можа дзіка, прадуктыўна пагуляцца з вот беларускай посткаланіялістыкай. І
Меня насамрэч Мартинович толькі радуе своими як бы стратегиями. Я не кажу там про тексты, а вот потому что я не ставлю себе на, ну, вот на як літаратуразнаўца, да, як бы, я не оцениваю. А вот стратегии мне подобаются. То, что он робіць там на Будзьме, вот як бы вельми узваженная, конфуцианская, такая постколониальная спроба примирить всех з усім. Абсолютно бессенсовная с перспективы особистой стратегии, да, ну, як бы, ну, их и так далее, их и так далее. Там, то, что робіць там Бахаревич с гамбургским рахунком, альбо с эссеистикой на свободе, альбо с выступлениями там своими. То есть, как бы, я, ну, хотя по идее вот мусил там зловаться, что там себе высовывать. Я выдатно разумею, наколькі вот все гэта прадукаванне самого себе в якости такого узора, да, культурной иконы. Ну вот, что яно насамрэч потрапляе вот менавіта в гэтую постколониальную войну культураў. То есть он там на тым поле працуе, а не на поле. Но калі я кажу, что окей, вы нас дико ну, вот, вызволили от этого ну, неподъемного обовязку, другий мой крок, а давайте теперь разбираться уже, ну и что я вас люблю на самом деле, да, то есть, вот, давайте разбираться и не залазить на, як бы, ну, на территорию, да, вот, пробач, Виктор, калі там вы говорите, что вы там и Гайдегер наш интеллектуал, там, як бы, и все, но это не зусім так, як бы, и там все ж таки ночь, як бы, это, ну, работа с компьютерной гульней, вельми классная, ну, вот, скарыстанне тренда, але, ну, это не... И, дарэчы, Віктор адразу зразумеў, што ён не туды палез, і наступнае яго інтэрв'ю было пра тое, што гэта сацыяльная фантастыка, а не інтэлектуальная. Віця, ён флексибл, ён гіперфлексибл. Альгерд, хаця можа крыўдзіцца, як бы, ну, таксама, як бы, ну, вот, ну, прабач Альгерд, як бы, но, як бы, гэта не стратегія Джойса. Джойс у нас Ільясін, прабач, які сядзіць, як бы, і вот пра гэта трэба прызнаваць і гаварыць, і калі мы, ну, вот, як бы, выбралі карму пляскаў, як бы, в комиксе, альбо пляскаў в спектакле, то давайте будем честными и вот показывать, что да, я, як бы, ну, фотографуюся, як бы, езжу, перакладаюся и пишу, да, но Джойс у нас сидит, як бы, и ничего этого не мае, да, то есть, но и он робит свою работу, да, и вот тут вот критики вельми важные, якія не на обслуге вот гэтага нового спектакля, а якія таксама сидят и говорят, что ну вот это так, а вот это так. Не ругаюць, як бы, не... Ну, можна патлумачыць, чаму так, і адбудаваць пэўную лінейку якасці, а гэта вельмі істотна. Бо каждый мае право заставацца там, аўтар, дзе яму зручна. Каждый мае право прамаўляць так, як яму нармальна. Але мы таксама маем право разумець, о што ходзі. Дзе хто ёсць. І як бы не бачыць у поп-аўтары авангардыста інтэлектуала, бо гэта неправільна. І не патрабаваць ад авангардыста, каб ён добра прадаваўся, бо гэта не ягоная місія. Вось раскласці неяк так па палічках вось гэтую сістэму і бачыць, якая яна прыгожая і складаная, вось гэта місія крытыка насамрэч. Не мачыць, не забіваць, не псаваць рэпутацыю, а папросту дапамагчы, магчыма, у чымсьці аўтару зразумець ягонае рэальнае месца ў агульнай сістэме. Ну, автор мае право менять, конечно. Безумовно. И повышать все правильно. Безумовно. Но просто тут головний point, что критик заўсёды працуе на автора, а не супраць автора. Конечно. Вот это история. Я бы сказал, что вот моя самая великая радость от сегодняшней белорусской культуры, как раз, что, то есть культура это заўсёды система месяцев. Розных, да, то есть вот со своими такими вот законами, что нарэшце беларуская культура пачынае адбудоўвацца, вот як бы неяк вырастаць як сістэма месяцаў. І народ не спрабуе вот так вот залезці на все адразу и лежать. И быть адразу усім. Да, что я, да, то это важно. То есть вот это, ну, жыццёвая, так, то есть органічная культура, я бы сказал. Фактично, ось такой лінійнай іерархіі, дзякуй Богу, больш няма. Ось гэта вельмі цікава, бо паўстае гарызантальная прастора сэнсаў. І аўтар мае права на сваю харэаграфію, а мы, спажыўцы, таксама маем права на свой маршрут, згоды ці не згоды, абмеркаванне ці не. Але ў любым выпадку залежнасці, бо мы ўсе на гэтым полі. І гэта наша поле.
Ну, тому минулый раз, что Игорь принес вот этих 5 героев, да, 4, они, конечно, были абсолютно разные, они еще коли телефоновалися, с кожной своей историей, кожной со своим месяцем, и спробуя их обагульнить, вот это магчыма только коли, ну вот, у спробе стварить, сформулировать вот новый корпус сучасной литературы. Да? Вот. Ну, і так, причому вельми шмат. То, що поза этими 14. Між іншим, от, про Гідроць ніхто не згадує, а де, до речі, Мартинович не був, а був Бахалевич. Он уже не может даровать. Даровать мне не может. Это я же не один голосовал. Это вы ему скажете. Значит, так вот, 2 чельца с этих 67 нас там было. Книги их улюбленцев не потрапили на вот у шорт-лист. Вот. Это моя и Сергея, боже, ну с Польши. Да, то есть это до того, что тут очень проблема, чему акцентуется вот як так хлопцы вот эти двое умеют робить, что только про их и говорят. Да, про щура год пройшов, да, и про никто не згадуєш, Гідроця взял. И фон, это уже база литературы. уже другие. Вечер тут, другую пятницу, мы говорим только про Мартиновича и Бахалевича. Не уже изменить тему. Ну да, цілком мы можем заборонить их прозвище, как бы не скажем. Але я кажу про феномен. Вот давайте, вот Максим у нас самый крутый. Максим, потлумачте, вот як вони роблять, що менавіта про їх, про всю літературу забувається сучасно, багато і достатково. Ну, цікаво, про це може я і багато. Вот навіть глобуси ні разу не згадали. Я можу, це саме, да? От як ви їх отримуєте? Я просто питання задаю. Так а вы так Я не само могу протягиваете говорить про них, задаючи... Ну да, мы уже не будем перед тим, як ми, мы уже не будем значить, спиниться. заборону об'явимо більше, а ніколи. Просто мы как бы проехали, не будем. Мы частково про это казали уже. Я не веду ті сенси. Валентин, да. Ну, добре. Розумієте, ми Факт якраз есть факт. вискочили. Ми якраз вискочили в ситуацію, що якби вот гэта падзел беларускай літаратуры на две фармацыі, ён насамрэч вызваліў всіх. І артхаус, і Голливуд беларускі цяпер існуюць в сваіх парадыгмах і не бяруць на себя неўласцівыя ім функцыі. І гэта значыць, што мы, скажем, гаворым, ну, напрыклад, наступны раз можам дыскутаваць сапраўды пра тую кнігу, якая нават не потрапила вашу улюбленную, бо вы нават боїтеся її назвати. Ці можна казати, наприклад, сапраўды, не тільки про Гідроць, а ввогуле, про ліфти поспіху. Ось в этой новой ситуации, напевно, постають певні інструменти відбудови репутації. І це особна тема. І це особна тема, до речі. Яку ми докладно сьогодні вже казати не будемо, напевно. Ось менавіта механізми нового поспіху, нової ситуації. Ось це цікаво. І тоді ми, я думаю, наблизимося до розуміння. Яшчэ больше. Потому что я подозреваю, что власне нас позбавил от этой миссии такой, ну, власне, сам час, сама эпоха, где литератор, принаймні, уже не может быть, ну, неким там, я не веду, инженером, думаете, як його там називають. Ось, коли казать про рынок, ну, треба розуміти, що ринок, не авторы формують рынок, передусім. Есть авторы, ну, это тыя, хто уловлюють певні імпульси, які заходять від аудиторії, виставляють некие конкретні твори. Это механізми, это, ну, досить жорстка така залежність від кон'юнктури. Ось. І казати про те, ну,
паспрабаваць нейкім чынам вось таким моцным аўтарскім імпульсам дасягнуць чагосьці, я думаю, што не выпадае. Ну, власне, вот з'яўленне гэтых герояў, ну і пра якіх все гавораць, і власне все гавораць пра іх як пра герояў выключна таму, што ну, відавочна, што прастора як бы патрабавала б нейкіх беларускіх герояў, медыяпрастора. І з кагосьці трэба было іх стварыць. І, ну, безумоўна, што яны былі створаныя, ну, можа быць, абсалютна ненаўмысна, найбольш прыдатны для гэтага персонажа. Мне падаецца, тут насамрэч гісторыя такая, калі можна так сфармуляваць, што гэта тое, што мы кажам зараз, як новую літаратурную сітуацыю, паўстала магчымым. Чаму? Таму што паўстала новая сацыяльная сітуацыя, новая культурная сітуацыя, новая медыйная сітуацыя. І вось як вынік паўстала новая літаратурная сітуацыя. Аўтары эпохі новых медыяў, аўтары эпохі постідэалогіі, аўтары эпохі як бы еўрапейскай квазіментальнай інтэграцыі, эпохі як бы амаль расійскай як бы рыначнай залежнасці і гэтак далей. І вось гэты мікс як бы гэтых усіх вытрэшаў, тое, пра што казаў Ілья, ён фармуе пэўную прастору і натуральна прасоўвае, робіць магчымымі пэўных герояў. Менавіта супадзенне гэтых абставін. Гэта заўсёды больш за літаратуру. Это уже амаль финал. Да, ставите такую маленькую. Вы просто тоже себя ограничили тут, определенными вещами. Да? Вот это как национальный конкурс был листопада, да, вот. И все спорили, вот главный приз получил там Тамкович, да, который снял на польские деньги, абсолютно польское кино, то, что народом отсюда как бы, насколько это белорусское кино. И там был еще фильм, например, вот немца какого-то, где там играет все фон, да, был Клаузевиц, еще просто альбом. Не, мы просто не берем, там все-таки 90-й Параминск, там хоть какое-то отношение имеет. И также можно, тогда вот вспомнить, там Саша Филипенко есть такой. Ну да. Он очень популярный, я думаю, у него больше, чем Мартинович там дает, и в России очень. Да, и он там говорит, я белорус, там, так сказать, он, там, я на «Дожде», когда его видел, он там себя позиционирует, и тема же у него была тоже про... Я тоже читал... Бывший сын вот это? Да, бывший сын, где-то тоже дали по голове там, на площади, там где-то. Ну, такая литература тоже очень легкая. Да. И тоже мы забыли такой как бы сегмент очень большой, о котором мы вспоминали тогда. Ну, как можно, конечно, отнести это как бы в другую отрасль, там, ну, белорусская драматургия, там тоже, это же тоже литература. Ну, потом Прешко, там, да, мы тоже говорим, контекстом может быть и русский, там в ту сторону, но это тоже огромный пласт, и очень, кстати, в той же России они очень, как бы, очень высоко ценят. Говорят, что это белорусская такая вот отметность. Там театр Прешко даже существует, там Богуславский выпускается, Андрей Иванов сейчас вот этот, который у нас идет как-то с училища, да? И фильм там снимает сейчас продюсер Лугин. Тоже это огромное, как бы, и это как бы экспортное только вот на восток, как бы, но все равно это белорусский. Есть экспортный на запад. Видишь, это то, о чем мы говорим. То есть сама идея белорусской личности, она становится разноветрной и мозаичной. Вот об этом речь. И это преодоление как бы желание чистоты крови, которое какое-то время романтично считалось какой-то общепринятой матрицей, меткой белорусской принадлежности. Я думаю, что вот коли казаць про интеллектуальную работу, вельмі классно, что ты прыгадаў якраз про гэта, ну, литературное поле такое, да, что коли вот паміж двумя гэтымі фармацыямі ідзе прадуктыўнае размежаванне зараз, да, то вот наконт гэтай фармацыі, то есть и Саши Филипенко, там, и вот всех остальных, и драматургия, то мусіць ісці актыўнае взаемазнаёмства і прысваенне. Мне здаецца, яны крышечку шугаюцца гэтага беларускага кантэкста. То есть яны, конечно, скарыстоўваюць бренд «Я беларускі літаратар», каб быць пазнавальным в расійскім поле інфармацыйным. Но вот ужо як бы знакаў гэтай беларускасці, ну вот як бы знакі вельмі дазіраваныя. І сюды яны прыходзяць з гісторыі поспеха в Москве, Петербурзе, там вот в расійскіх тэатрах, а не, напрыклад, вот, ну, со спробой реального... Тут интересная есть ситуация, смотри, какая. Вот я больше там тоже в курсе, например, когда приезжают сюда, вот, например, Дурейка или Максим, да, которые давно живут там в Германии и так далее.
Да, и они себя позиционируют им как белорусские мастаки. И что они вот продвигают белорусскую, они понимают, что они там не впишутся, конечно, на том уровне, да, но это тоже их стратегия, да. Ну да, И это тоже хороший знак такой вот, что вдруг они стали патріотами. І больш за то, я думаю, што, напрыклад, калі вяртацца, скажем, зноў жа узгадаем яшчэ аднойчы Бахарэвіча, да, яго, напрыклад, гамбургскі досвед, ён таксама быў вельмі карысны, менавіта, як бы імпульс, каб вярнуцца і тут зрабіцца і літаратарам зусім іншай якасці. Гэта таксама істотна. То бок вось гэта як бы абмежаванасць, зачыненасць, некая такая самадастатковасць, якая заўгодна, ментальная, моўная, якая заўгодна. Яна зараз у новым свеце ўжо не працуе. І паўстаюць новыя вымярэнні ў тым ліку і аўтарства. Я бы сказал, что белорусская культурная ситуация нарешті разомкнулася. Вот у меня такое отчувание, оно физично, что вот эта хітизація, яна, ну вот канчаткова уже як бы зруйнавалася, да? Что все мы разумеем, як цікава будзе на стыках вот гэтых розных дыскурсаў, розных моваў, розных досведаў, да? Но зараз трэба знаёміцца і, ну вот, ну нейкім чынам вот взаимонакладаться, взаимопраникаться, да. Я памятаю, мы ж Facebook, конечно, зрабіў фантастычна прыгожую справу, да? Но зноў жа таки там Сашу Філіпенка пытаюцца, якіх ён ведае беларускіх літаратараў, і ён что-то то так з сімпатыяй гаворыць, што да-да-да, а то ай, там нікога я не ведаю і неяк так мне гэта і не надта там як бы ішло, а это неправильно, то есть як бы, ну, трэба будаваць супольнае поле, да? Трэба умовно кажучы, ад прозвішча там Абдзіраловіча, Пудовіч, там, ну, каго заўгодна, ну, вскакивать и кричать, як бы там «Живе Белоруссия». Вот. Ну, я жартую, конечно, но тем не меньше, да, то есть, коли мы лічым, что мы одна краіна и одна культура с постколониальными межами, вот, як бы, и с заходами вот на суседзяў, да, вот, и что, ну, вот, як бы, что межы внутри нашей свядомости, ну, давайте тады вот все гэтыя сшивать кавалки, да, и ну, Игорь, вы слово «треба» уже разок пять. Трэба, да. Что значит «треба»? Любить не примусишь. Это уже идеология. Конечно. А идеологично сегодня... Мацкевич бы сказал, это культурная политика. Ну что, а это Много ён идеология. зрабіў палітыкі. Не, гэта трошки Вот інше. тут про «треба», это в 90-е, коли национальное оружие, там все это было, гэтым можно было. Але ж кажучи, варто було б створити просто А пляцовку комунікації. зараз вот «треба», ну, І все. «треба». А там як буде, так буде. Нет, Валентин, вот коли я кажу «треба», это я кажу, як бы, что это перекладается на абсолютно конкретные речи. Там, раз 2 месяца там, вот, запросим сюда там, Сашу Филипенко, да, с презентацией. Вот читать я как не вот, да. Восемь Вы голос. Сашу читали. Ну, нафиг мне Саша? Это классно, я не понимаю. Вот, скажем, Сергей сидит, да? Книжечку первую выпустим, там еще Филипенко, да, белорусский коллеги. Значит, задавление, бачки, ненавидите, все по-русски. Да? Вот, то есть запросить можно. Это так не это самое. Тут треба, вот уже я ваше треба. Штось так завередила, как з'явилася цікавість до белорусской литературы, там, по-русски. Сябры, я вибачаюся, Максим гвалтовно всіх перепиняє. Что же треба сходить? Не, говорять, що зараз всі, хто вже говорив не один раз, замовкають. Вот, і ті, хто не брав слова, говорять. Якби, то есть всі, коли є жадання. Андрій, ви напевно, так? Ну, я по-перше скажу, що має сенс будувати гэту прастору, і мае сенс ведаць адзін аднаго, натуральна. Не згаджацца, не пагаджацца, спрачацца, і такім чынам пазнаваць сябе і пазнаваць іншых. Вось праз гэта, пра гэта ідзе гутарка, а не спяваць адным голасам. А агульная прастора паўстае праз взаемную незгоду и взаемную повагу адначасова. Вам можа не падабацца Мартинович, да?
може не падавацца Бахарэвіч, але вы будуеце тое, што вам падабаецца. Вы будуеце нешта сваё, цалкам іншае, і гэта выдатна.